Кніга роду, раздзел 31. І чуў, як сыны Лабана гаварылі: Якуб забраў усё, што было ў нашага бацькі, і з маёмасці нашага бацькі набыў такія багацці. Пасля таго звярнуў Якуб увагу на твар Лабана, што стаўся ён адносна яго не як учора і заўчора. І сказаў Господ Якубу: «Вяртайся ў зямлю бацькоў сваіх і да радні сваёй, а я буду з табой». І паслаў Якуб паклікаць Ракель і Лію на поле, дзе ён пасвіў статкі, і сказаў ім: «Бачу па выразе твару вашага бацькі, што ён не такі для мяне, як учора і заўчора, але Бог майго бацькі быў са мною. І вы самі ведаеце, што з усіх намаганняў маіх я служыў бацьку вашаму. Але бацька ваш усё падманвае мяне і 10 разоў мяняе маю плату. Ды аднак Бог не даў яму пакрыўдзіць мяне. Калі вось сказаў: крапкаваныя будуць тваёй платай, нараджалі усе авечкі крапкаваных ягнят. Калі ж сказаў ён наадварот: тых, што пярэстыя, атрымаеш як плату, усе жывёлы ў статку нараджалі пярэстых. Так забраў Бог маёмасць бацькі вашага і даў мне. Пасля таго, як надышоў час апладнення статка, узнёс я вочы мае і ўбачыў у сне, што самцы, якія пакрываюць самак, пярэстыя, крапкаваныя і плямістыя. І сказаў мне ўва сне анёл Божы: «Якуб». Я адказаў: «Вось я». Ён сказаў: «Падымі вочы свае і паглядзі на ўсіх самцоў, што пакрываюць самак. Яны пярэстыя, крапкаваныя і ў плямах. Я ж бачу ўсё, што зрабіў табе Лабан. Я Бог з Бэтэля, дзе намасціў ты камень і дзе прынёс мне прысягу. Дык цяпер падыміся, выйдзе з гэтай зямлі, каб вярнуцца ў зямлю, дзе ты нарадзіўся». Адказалі яму Ракель і Лія: «Ці маем мы яшчэ частку і спадчыну ў доме бацькі нашага? Ці ж не лічыў ён нас за чужых, бо прадаў нас і з'еў плату за нас. Але ўсё багацце, якое Бог забраў у бацькі нашага, нам аддаў і дзецям нашым. Таму ўсё, што Бог загадаў табе, рабі». Дык устаў Якуб і пасадзіў дзяцей сваіх і жонак сваіх на вярблюдаў і ўзяў з сабой усе статкі свае і ўсю маёмасць сваю, што здабыў у Падан-Араме, каб ісці да Ізаака, бацькі свайго, у зямлю Ханаан. У той час Лабан выбраўся стрыгчы авечак, і Ракель скрала балванаў хатніх бацькі свайго. А Якуб ашукаў сэрца Лабана, не папярэджваючы яго, што мае ўцячы. І калі ўцёк ён з усім, што меў, то, перайшоўшы рэчку, накіраваўся на гару Галаад. Трэцяга дня паведамілі Лабану, што Якуб уцёк. Той, сабраўшы братоў сваіх, 7 дзён даганяў яго і дагнаў яго на гары Галаад. І прыйшоў Бог да Лабана арамейца ноччу во сне і сказаў яму: «Сцеражыся, не гавары нічога благога супраць Якуба». Якуб на гары ўжо расцягваў палатку, калі Лабан, дагнаўшы яго з братамі сваімі, на той жа гары Галаад паставіў палатку. І сказаў ён Якубу: «Чаму ты так зрабіў і ашукаў сэрца маё, вывеўшы дачок маіх, як паланянак? Чаму ты патаемна ўцёк і ашукаў мяне, не паведавіўшы мне, каб я мог правесці цябе з радасцю і спевамі, з бубнамі і цытрамі? Ты не даў мне пацалаваць маіх унукаў і дачок, неразумна зрабіў ты. А цяпер магла рука мая адгадзіць табе ліхам. Але Бог, бацькі твайго, учора сказаў мне: сцеражыся, не гавары нічога ліхога супраць Якуба. Добра, ты выправіўся, бо цягнула цябе дадому бацькі твайго, але чаму ты скраў багоў маіх?» Якуб адказаў: «Бо я баяўся, бо я думаў, каб ты часам сілы не адабраў дачок сваіх у мяне. А ў каго знойдзеш багоў сваіх, хай той не жыве. У прысутнасці братоў нашых абшукай, і што знойдзеш свайго ў мяне, забірай». А не ведаў Якуб, што Ракель скрала балванаў.
І Лабан, увайшоўшы ў палаткі Якуба і Ліі і абедзвюх паслугачак, не знайшоў, і, выйшаўшы з палаткі Ліі, увайшоў у палатку Ракель. А яна схавала балвану пад вярблюдавае сядло і села зверху. А калі абшукаў Лабан усю палатку і не знайшоў нічога, сказала: «Хай не гневаецца гаспадар мой, што перад табою устаць не магу, бо дзеля звычайнага жаночага не магу». Дык абшукаў ён, але балвану не знайшоў. І, разлаваўшыся, сказаў Якуб з лаянкай: «Дзеля якой віны маёй і дзеля якога граху майго ты так пераследуеш мяне, што абшукваеш усе рэчы мае? Што ты знайшоў з усёй маёмасці дому твайго? Пакладзі тут, у прысутнасці братоў маіх і братоў сваіх, і хай яны рассудзяць між мной і табой. Вось 20 гадоў я жыў з табой. Твае авечкі і козы не скідалі, і бараноў са статка твайго я не еў. Раздзёртага дзікім зверам не прыносіў табе, я сам аддаваў за ўсякую страту. Калі што было скрадзена ці ўдзень, ці ўначы, ты вымагаў ад мяне. Днём мучыла мяне спякота, а ноччу холад. Сон уцякаў ад вачэй маіх. Так праз 20 гадоў у доме тваім я служыў табе. 14 за дачок, а 6 за статкі твае. 10 разоў таксама змяняў ты плату маю. Каб Бог бацькі майго, Бог Абрагама і той, каго з боязю славіць Ізаак, не ўспамагаў мне, то ты, несумненна, пусціў бы мяне з нічым. Няшчасце маё і цяжкую працу рук маіх убачыў Бог і вынес прысуд учора». Лабан адказаў яму: «Дочкі – мае дочкі, дзеці – мае дзеці, статкі – мае статкі, ды ўсё, што бачыш, маё. Але што я магу зрабіць сёння маім дочкам або іх дзецям, якіх яны нарадзілі? Дык хадзем, заключым пагадненне, я і ты, каб было яно сведчаннем між мною і табой». Тады вось Якуб прынёс камень і паставіў як памятны знак і сказаў братам сваім: «Назбірайце камянёў». Яны назбіралі і зрабілі курган і елі там на ім. І Лабан назваў яго Егар Сагадута, а Якуб Галедам. І Лабан сказаў: «Хай курган гэты будзе сведкам згоды сёння між мной і табой». І таму ён быў названы Галед, а таксама Міцпа, бо ён сказаў: «Хай наглядае Господ за мной і табой, калі разыдземся між сабой. Калі б ты крыўдзіў дачок маіх, і калі б узяў сабе акрамя іх іншых жонак, то хоць не будзе нікога з людзей між намі, глядзі, Бог сведка між мной і табой». І сказаў Лабан Якубу: «Вось курган і камень, якія я паставіў між мною і табой. Гэты курган і камень будуць сведкамі, што я не перайду за гэты курган, ідучы да цябе, і што ты не перайдзеш за гэты курган і гэты камень дзеля ліхога. Бог Абрагама і Бог Нахора хай рассудзіць паміж намі». І Якуб прысягнуў тым, каго з боязю славіў Ізаак, яго бацька. А потым забіў на гары жывёлін на ахвяру і запрасіў сваіх братоў, каб паелі хлеба. А калі паелі, ляглі спаць на гары. І Лабан, узняўшыся рана, пацалаваў унукаў сваіх і дачок сваіх, дабраславіў іх і вярнуўся ў сваё месца.